Кніга Йова, раздзел 8. У адказ Балдад-Сугід сказаў: «Як доўга ты будзеш так гаварыць, а словы вуснаў тваіх вецер навальнічны? Ці ж Бог скажае прысуд, або ўсемагутны перакручвае тое, што справядліва? І калі сыны твае зграшылі супраць яго, і пакінуў ён іх у руцэ правіннасці іх, ты, калі на світанні ўздымешся да Бога і будзеш маліцца ўсемагутнаму, калі падыдзеш да яго чысты і справядлівы, зараз устане ён да цябе і дасць супакойнае жытло справядлівасці тваёй. Настолькі, што калі пачаткі твае былі малыя, то рэшткі твая памножыцца значна. Спытай у даўнейшага пакалення і спасцігні глыбока ўспаміны бацькоў. Мы ўчарашнія і нічога не ведаем, бо дні нашыя на зямлі быццам цень. Хіба ж яны не навучаць цябе, не пагавораць з табою і ад шчырага сэрца не прамовяць слова? Ці ж можа зелянець трыснёг без вільгаці, або чарот расці без вады? Нават калі ён у кветені і не вырываецца рукою, то засыхае раней за ўсе травы. Такія дарогі ўсіх, што забываюцца пра Бога, і надзея бязбожнага загіне. Спадзяванне яго тонкая нітка, а надзея яго быццам павуценне. Абапрэцца ён на дом свой, але той не ўстаіць, падапрэ яго, але ён не ўздымецца. Здаецца ён вільготным да таго, як узыдзе сонца, і ў садзе яго праб'ецца парастак яго. На кучы камянёў скопяцца карані яго, і застанецца жыць ён сярод камянёў. Калі выкараняць яго з месца яго, яно адмовіцца ад яго і скажа: «Не ведаю цябе». Гэта вось радасць дарогі яго, каб ізноў з зямлі вырасталі іншыя. Бог не адкіне шчырага і не падасць рукі ліхадзеям. Яшчэ напоўняцца вусны твае смехам і рот твой радасным ускліканнем. Тыя, што ненавідзяць цябе, агорнуцца сорамам, і не выстаіць палатка бязбожных.